Відэа і фота ваеннай тэхнікі, якая з'яўляецца па ўсёй краіне, выклікаюць у мяне абурэнне. Рэжым намагаецца зрабіць гэтую карціну нормай, а танкі і гаўбіцы ў навінах штодзённай руцінай, каб прывучыць беларусаў да думкі пра вайну, адцягнуць увагу ад крызісу, беззаконня, звальненняў, ад тысяч людзей у турмах па палітычных матывах. Вайну, якую рэжым вядзе з выдуманымі ворагамі, ён пачаў навязваць усёй краіне. Я не бачу падстаў для ўдзелу Беларусі ў такіх вучэннях. Цяпер у рэгіёне вельмі напружаная сітуацыя, і вучэнні гэтае напружанне толькі ўзмацняюць. Але жыхары нашай краіны цэняць мір і нейтралітэт і не хочуць быць крыніцай небяспекі для суседзяў. Памятаеце, мы – нацыя творцаў, не захопнікаў. Чалавек, які даў згоду на прысутнасць чужых войскаў, з 2020-го не мае права займаць пасаду прэзідэнта і прадстаўляць інтарэсы беларусаў. Ён прайграў выбары. І я буду нагадваць пра гэта кожны раз, калі ён будзе імкнуцца прымусіць нас забыць. Ён не проста адмаўляецца ад выхаду з крызісу, які прапануе народ. Ён спрабуе ўцягнуць Беларусь у новы крызіс і міжнародны канфлікт. А расплачвацца за гэта будуць простыя беларусы. Я зыходжу з таго, што межы дзяржаваў павінны быць недатыкальныя, а іх тэрытарыяльная цэласнасць гарантаваная. Беларускія войскі, беларуская зямля не павінны выкарыстоўвацца супраць Украіны. Вучэнні трэба скончыць як мага хутчэй, а расійскія войскі вывесці з тэрыторыі Беларусі адразу пасля заканчэння. Я чую засцярогі пра тое, што Беларусь губляе сваю незалежнасць. І я хочу падкрэсліць, незалежнасць імкліва губляе Лукашенка, а Беларусь будзе адстойваць свой суверэнітэт. І цяпер, і заўсёды.